Не памятаю, што там па гуку. Спадзяюся, зараз заглосна не будзе. Бо Фростпанк даволі ціхі. О, Фростпанк, наадварот, Longest Journey даволі ціхі, можа быць, зараз глосна. Працягваем зараз гісторыю. Мы у Новым Лондоне спрабуем выратаваць наш сусвет, наш горад ад замярзання. Ён у ім зараз скончваецца вугаль. Мы толькі перазапусцілі генератары, зараз па краку паглядзім зараз, што ў мяне там па квестах. Я гуляю на даволі высокай складанасці. Таму тут як пашанцуе. Так, адразу на паузу. Так, яно ж на паузе. Где тут у нас увогуле хуткасць? Я нешта не бачу, куды мне глядзець. А, вось, злева зверху. Так, узгадаць, што ў нас было. 250... засталося вугля на 253 тыдня пры бягучай хуткасці. Трэба пашырыць раёны. Вось там у мяне адзін пашыраецца зараз. Жытло будуецца. Як яно там выглядае? Чырвоненькім нешта. Тюлені скончваюцца. Тюлені ж яны далёка адсюль. Па тыпу, гэта іншая групоўка. Увогуле. То бок там быў пралог пра качэўнікаў, але гэта зараз мы не пра качэўнікаў. Мы зараз пра... Ну, я не ведаю, як два горада будуць сутыкацца. Можа, нам паміж двума базамі, скажем так, праз двума геймплеямі нас будуць пераключаць. Вось. Зараз у нас тут раён будуецца, я зараз паузу здымаць не буду. Наступнае яшчэ. Інстытут вынаходнікаў пабудаваць. Пытанне, дзе яго пабудаваць увогуле магчыма. Дзе ён павінен быць. Гэта у нас нешта невядомае, замёрзлае. Так, давайте, можа, па глоснасці пагляджу. Мне падаецца нармальна, так? Гульня даволі ціхая нешта для мяне. Я вам трошки я падвышу. Бо музычка прыгожая, галоўна, каб занадта не было. Апісанне стрыму дакладна, дзякую вялікі. Апісанне. Новый Лондон у нас. Новый Лондон. Она першая. Есть. Меню. Назву стрыма цудоўна ёсць. Падабаецца чырвоная і жоўтая падсветка. Відавочна горада трымаецца на стрымерах. Так, так, вы паглядзіце, вось там усе стрымеры ўнізе. Да самага цяпла цягнуцца. Гэта там унізе працуе проста сервак твіча, і ён вельмі нагрываецца, вось яны аб яго граюцца, там усе збіраюцца. Так, што ў нас? У нас вугля, недахоп. Ну, яго на пэўны момант хопіць, але ж гэта не бясконцам можам так. Новыя вугальныя руднікі. Даследаванне зрабіць і новыя будынкі. Так. Мне падаецца, зараз наадварот заглосна музычка нешта пайшла. Прыцішу. Яна ў пэўныя моманты то цішэй, то грамчэй становіцца, і гэта яна проста такая пераліваючаяся. Інстытут, куды цябе можна уваткнуць? Я нешта не бачу нейкай кропкі, дзе я магу яго пабудаваць. Я так разумею, што мне патрэбна лезці далей і даследаваць больш тэрыторыі, каб я гэта мог зрабіць. Я проста не ўпэўнены нават, куды я павінен капацца так. Закінутыя руіны. Тут лёд яшчэ. Старая станцыя, лагістычны цэнтр. Зямля, якую магчыма вырошчваць. Старая станцыя. Замерзлы лес. Зноў старая станцыя. А дзе ж я так магу паставіць гэтую навуковую? Таму што з консулам гэтым зразумела ўсё. Вось сюды мы яго паставім. Давайте, няхай будуецца. Таму што чаму бы не? Зняў з паузы. Нідзе не напісана? Не-не-не. А, ну можа напісана. Давайте паглядзім. Так, бла-бла-бла. Технологія... Не, просто што ён робіць і што ён адкрывае дрэва ідэй.
Калі паглядзець проста нейкія нашы рэсурсы, то усе па сімвалям проста вось гэтым можна паглядзець, нічога незвычайнага не бачна. Незразумела. Ну давайте галоўную залю раду, карацей, пабудуем. Дом рады. Там у нас раён яшчэ адзін будуецца. Гэта пашырыць. Ага, пашырэнне, то бок мы будуем адзін і пашыраем яго далей. Давайте-ка тут вось гэта пашырым. Вось так, пашырэнне раёну будзе. То бок мне не патрэбна абавязкова раён будаваць шмат раёнаў. Я магу пабудаваць адзін і пашыраць яго далей. Патрэбна вялізная пляцоўка. Дзе? Я літаральна гляджу зараз і не бачу. 400 працоўных, 100 манетак мясцовых, 50 префампс, гэта у нас для будаўніцтва. Потым, это для будаўніцтва нам спатрэбіцца столькі, а потым будзе 400 чалавек працаваць, патрабуе 20 цяпла і дае падвышанае даследаванне. Угу. Так. Пляцоўка, там пра праблемы, вырашэнне праблемаў, так. Гэта не пляцоўка. Можна набліжаць. Хоць ну гэта дадалі. Вы паглядзіце. Можна бліжэй паглядзець, як выглядае наш. Ну, прыгажосць. А я думаў, што няма, не будзе вось гэтага, таму што мне падабаецца паглядзець, што там дзе на нізкім узроўні, чым людзі там занятыя. Граюцца каля генератара тут свайго паменшанага. Там нейкая падзея. Першае паседжанне рады, рашэнне горада. Так. Усе натхнёныя на чыненнем рады. Капітан кіраваў жорсткай рукою шмат гадоў, але тыя часы памёрлі з ім. Зараз суполкі горада жадаюць сказаць, што жадаюць выказацца. Так, на чале капітана. Тыя, хто на баку капітана старога, гэта прагрэс і, карацей, наш парадак, скажем так, хлопцы. Новыя лонданцы і фростлендеры змагаюцца за стратэгію выжывання. Але ў іх няма дакладнай пазіцыі наконт эканомікі альбо сацыяльных праблем. Ёсць тыя, хто супраць... сталварцы, гэта тыя, хто на баку. Гэта не парадак, не, я так разумею. Сталварцы гэта якраз такі проста мясцовая паліцыя. У нас хутка скончваецца галасаванне на пятнічны стрым. І зараз у нас на першым месцы знаходзіцца Пентамент, які хутчэй за ўсё ёсць высокая верагоднасць, што ён пераможа, але не абавязкова. Давайте хутенька пагляджу, што ў нас там па колькасці. Дзе яна ў мяне? Вось. Пентамент 31 000, Хайлікс 3500, вельмі блізка. Thank goodness you're here, таксама 30 500, то бок тут змаганне блізненька. І Tactical Bridge Wizards таксама вельмі недалёка, усяго 3-4 тысячы ззаду, то бок яшчэ пад пытаннем, што пераможа сёння. Застаецца літаральна 7:30. Я разумею, што вы будзеце спрабаваць у самы апошні момант нешта праціснуць, і вы маеце на гэта поўнае права. Таму, калі ёсць жаданне, прасоўвайце наперад. Так. Лондон, 4 фракцыі, так разумею. Есть тыя, хто супраць папярэдняга капітана, і яны супраць сталвартаў. Сталварты гэта ў нас тыя, як это, кансерватары, карацей. Як кансерватары. Яны за прагрэс і ўсё гэта. Але ж паглядзім, мы пра наступную 4-ю групоўку нічога не ведаем. Як мы справімся з вуглевым крызісам? Рада будзе вырашаць, ці пакінуць нас як сцюарда. Нашу пазіцыю нас могуць, калі яны будуць незадаволены, яны могуць зняць нас з пазіцыі сцюарда. Паседжанне рады.
Пакуль што партыі Твіча няма. Я калі яе дадам трошкі пазней, калі разбяруся, як працуе увогуле галасаванне і механізм рады, толькі тады буду да вас дадаваць, бо я яшчэ сам не ведаю, чаго ад гэтага чакаць, а мы яшчэ на высокай складанасці даволі гуляем. Так, там сумневы ёсць. Не вырашыў, што рабіць з астатнімі гульнямі, якія відавочна не спансуюцца і заліпалі ў сярэдзіне. Я яшчэ не вырашыў, але ў мяне ёсць жаданне гульні, якія у самым нізе па 100 там накідана. Можна для іх спецыяльна зладзіць стрымы, каб іх проста прыбраць са спіса. Гэта проста паменшыць спіс, яны хутчэй за ўсё не пераможаюць. Вось. Але там ёсць даволі цікавыя нейкія тайтлы. Тое, што закідывалі не тое, каб тое, што закінулі даволі даўно, скажам так. Вось за гэтым паназіраць. Вось. Канкрэтна што не прыдумаў, думаў, што правесці стрым, якім можа 3-4 гульні паглядзець, то бок там па гадзінкі можа менш у кожную з іх пагуляцца трошкі. Ну, то бок самы низ спіса прыбраць. Вось. Ты, якія ў сярэдзіне, пытанне. Мне шкада гэтых пунктаў. Тыпу там ёсць тыя, на якіх закінута па 10 000. Вось. Нягледзячы на тое, што іх не прасоўваюць, гэта ўсё яшчэ 10 000 пунктаў. Па 10 хвілін на гульню. Ну, гэта нешта хуценька. Так, калі будзеце вяртацца да рады ў будучыні, вы можаце прапаноўваць новыя законы, на якія можа правесціце галасаванне. Але на зараз будзе праведзена спецыяльнае галасаванне. Полкі Нового Лондона будуць вырашаць, ці прымуць яны вас як новага лідара. Будьце асцярожныя. Калі у вас не атрымаецца, бо гэта будзе канец вашага кіравання. Я зразумеў. Так, партыя Форстлендераў. Вось тут у нас можна пабачыць іх паседжанне. Потым фракцыя лонданцаў. Вось там знаходзіцца з таго боку. Мне падаецца, у іх нешта там рухаецца. Альбо... гэта проста эфект такі. Даволі вялікая працэнт у іх. І самая маленькая у нас, Stalwarts. Гэта тыя, хто на баку... Пачакайце, было ж 4. Не 4. Карацей, тыя, хто на баку нашага... гэтага папярэдняга, Stalwarts. Парадак. Яны самыя невялічкія, я так разумею. Stalwarts. 12% нейтральна наставіцца, іх 12% у горадзе. Форстлендеры 43%. І новыя лонданцы 45% у горадзе. Таксама ўсе нейтральна наставіцца. То бок, па тыпу падтрымлівайце тых, хто какого большасць, альбо некалькі груповак, якія цалкам большасць прадстаўляюць. Хто за іх левая, хто правая. Гэта складана, мне падаецца. А з гэтым складаненька будзе. Не будем падлучаць Twitch? Не сёння, накладна. Па-першае, я яшчэ не разабраўся яго падключыць. Па-другое, я не ведаю, як працуе рада. Так, наступная сесія паседжання рады і галасавання будзе праз 10 тыдняў. На Thank Goodness You're Here адпраўляецца 500 яшчэ, дзякуй вялікі. У нас застаецца 3 хвіліны да канца галасавання. Thank Goodness You're Here ўсё яшчэ не на першым месцы, але вельмі блізка, там розніца ў 100 пунктаў. Нагадваю, што калі вы даганяеце кагосьці, то бок, напрыклад, ваша пазіцыя прасоўваецца наперад, калі яна не перабівае таго, хто ідзе наперадзе, яна яе не замяшчае. Вам трэба прагаласаваць на большую колькасць пунктаў, чым папярэдняя пазіцыя. То бок, напрыклад, 3000 пунктаў у нумара 1, і вы набіраеце роўна 3000 пунктаў, вы будзеце на другім месцы. Калі вы набярэце 3100, вось тады вы перасунецеся на першае месца. Гэта прыклад. Застаецца 2 хвіліны. Так, на нашым баку 20%. Прыкладна аднолькава дэлегатаў. Сумняваюцца 60, супраць нас 20. Пакуль ніхто не вылучаецца. Так. Дамовы. Паспрабаваць дамовіцца з імі зараз. Я магу проста... я не магу адмяніць гэтае паседжанне. Так, гэта яшчэ рашэнні і туторыял. Добра. Давайте гэты туторыял на потым пакіну, бо хопіць яшчэ.
Давайте яшчэ дэлегатаў больш паглядзім. Новыя лонданцы, нешта пра іх ёсць? Прывязаныя да горада яго генератара. Так, яны шануюць тэхналогію, і гэта тое, што таму што яна дапамагла, тэхналогіі дапамаглі ім перажыць вялікую навальніцу. Яны жадаюць правесці пашырэнне горада, законы. Гэтая фракцыя... у іх ёсць нейкія перкі, ё-моё. Засталася менш за хвіліну, калі у вас жаданне ёсць прасунуць. Нагадваю, што абіраецца час, які мой час. Для кожнага гледача у вас можа быць, не гледзячы на тое, што вам паказваецца, што час ужо яшчэ застаўся, ён можа раптоўна скончыцца, таму што у вас ёсць спазненне па стрыму. І гэта можа быць як некалькі секунд, так і 10-15 і нават 30-40. Яно можа быць вельмі вялікае ў залежнасці ад таго, дзе адкуль вы праглядаеце, і Twitch трошкі па-рознаму сябе паводзіць. Таму калі вы жадаеце штосьці прасунуць на першае месца, у вас апошні момант застаецца 25 секунд. На Хайлікс адпраўляецца 1000. Гульня драйвер гэта старая гульня, літаральна пра гонкі. Скажам так, пра гонкі. Яшчэ 100 на Хайлікс. На Хайлікс 2, выбачаюся, просто так, мы ж ужо амаль прайшлі першы Хайлікс. Я прапаную, што калі ў нас застаюцца апошнія секунды, і пераможца ў нас Хайлікс. Пентамент трошкі не паспеў. Трошкі, літаральна трошачкі. Перамог Хайлікс 2. Ён ужо адразу перасунуўся ў самы низ. У самы-самы-самы низ. І заўтра мы будзем гуляць у Хайлікс 2. Пентамент у нас апынуўся такім чынам на першым месцы, наколькі я разумею. Зараз у нас спісачак прасунецца. Так. На наступны тыдзень у нас пакуль лідары Pentiment 32-100, Thank Goodness You're Here 31 000, Tactical Bridge Wizards 28 300. Гэта нашы топ-3 лідараў. Нічога, так, усё добра, прасунуў Хайлікс, малайчына, віншую. Вось, я не ведаю, які доўгі Хайлікс 2, калі пашанцуе, я не ведаю, можа ён карацей, можа даўжэй. Хутчэй тут даўжэй, як звычайна гэта бывае з другой часткай. Паглядзім. Я жадаю прайсці першы Хайлікс. У мяне ён усё яшчэ ўсталяваны і недапройдзены трошкі. Вось, але мы заўтра глядзім Хайлікс 2. Трэйлер, я не ведаю, зараз хуценька пагляджу, ці ёсць у мяне трэйлер дзесьці пад бокам. Я не адправіў пост у Тьютар. Вы што, вы паглядзіце, я сёння забыўся. У мяне ён напісаны і не адпраўлены проста застаўся. Халера. Давайте хутенька паглядзім трэйлер. І... так. Хайлікс 2. Трэйлер. Я спадзяюся, падзеі папярэдняй гульні не вельмі важныя. У яе некалькі трэйлераў. Давайте трэці трэйлер. Так, усяго зараз буду паказваць. Дайте мне момент. Там не было падзей. Можа мы пра гэта не ведаем яшчэ. Добра, зараз пераключуся на трэйлер. Пачакайце момант, у мяне ёсць невялічкая праблема. Гук ідзе яшчэ ад Фростпанка, мне трэба яго... Я магу зачыніць, так? Спынілі зараз гук Фростпанка, бо там перашкаджае ён. Я яго у 0 пакуль.
Вяртаюся да вас. Ідзе артхаус. Так, так. Першы Хайлікс, ён літаральна вось гэта таксама. Толькі я спадзяюся, з захопам будзе трошкі папрасцей, бо першы Хайлікс было складана гуляць. Ён начыняўся на 10... Прыкладна па захопу такая штука, як і з гэтым... Не, трошкі прасцей, чым за Longest Journey, але ну, таксама былі свае праблемы. Ён начыняецца ў невялічкім экране, там на 300 на 300 пікселей, першая частка. Хайлікс 2 перамог? Так, перамога другога Хайлікса. Літаральна ў апошні момант паспрабавалі прасунуць Pentiment, але трошкі не атрымалася ў пазерскага. Вось. Так, у нас заўтра будзе Хайлікс 2. Трэйлер мы толькі што паглядзелі. Гэта адзін з 3 трэйлераў, які быў у гульні. Мы паглядзелі толькі трэці. Калі у вас ёсць вялікае жаданне, вы можете паглядзець першы і другі. Вось. А мы працягнем Frostpunk. Аўдыё я верну нам. Калі ласка, вось оно ёсць. Мы разбіраемся з тым, як працуе рада наша. Так, дзе яна там? Мне яе аўтаматычна адчынілі, але вось яна. Рада. Так, трошкі пра групіроўкі пачытаць. Stalwarts. Гэта тыя, хто на баку, ну, парадку, я так разумею. Паслядоўнікі капітана, якія увялі парадак як асноўную мэту новага Лондона. Строгія, кантралюючыя і шануючыя памяць капітана. Прагрэс. Так, іх цікавы прагрэс, тэхналогія, бла-бла-бла, то бок, ну, зацікаўлены ў паляпшэнні горада тэхналагічным. Ну, добра, яны багацця жадаюць і... Ну, ідэю іх гучаць добра, па тыпу прагрэс, багацце і різан. Ну, па тыпу, калі законам патрэбна змяніцца, каб падыходзіць супольству, яны павінны быць зменены. Але яшчэ паслухаем, што яны потым прапануюць. Так. У іх ёсць свае перкі розныя. Пакуль што я бачу толькі перкі, вось толькі Stalwarts, адзіная фракцыя, якая мае нейкія перкі і асабістасці. Астатнія проста маюць нейкае апісанне. Frostlanders. Яны спачатку былі з Новага Лондона. Яны з аўтпастоў. Яны спрабавалі зрабіць нейкае паселішча па-за межамі горада. Але гады белай цемры знішчылі гэтую мару. І ім прыйшлося адаптавацца і ну, вярнуцца ў горад. То бок гэта літаральныя жыхары па-за межамі горада. Так, я разумею. То бок паміж новымі лонданцамі гэтым можа быць канфлікт даволі відавочны. Так, што мы можам, Там было дамовы нейкія зрабіць, то бок мы можам чагосьці паабяцаць ім. Так, яны ўсе згодныя на дамовы. У нас ёсць 45 дэлегатаў у новых лонданцаў. Іх 45%, таму мае сэнс... Frostlanderаў 43 дэлегата. 43%, то бок за кожны адсотак яны атрымліваюць аднаго дэлегата. Можна новыя лонданцы альбо Frostlanders. То можа быць карысным. Ну, новыя лонданцы за прагрэс. Я падтрымліваю гэта, таму што нам трэба змяняць тэхналогіі нашы, я так разумею, на нафтавыя рухавікі. Давайте з новымі лонданцамі. Што мы можам? Падтрымаць нас. І што яны будуць патрабаваць? Яны можна абраць адно з 3 патрабаванняў. Так. І хімічныя яны... Некаторыя з наркоткаў будуць дазволены, але калі яны будуць пад кантролем і з нармальным такім дастатковым узроўнем бяспекі. Калі мы гэта прапусцім, яны гэта нас падтрымаюць. Даць ім грошай проста.
Ну, по типу, падтрымаць іх праекты, што пакуль я не ўпэўнены, што я магу такое сабе дазволіць. Масавае прадукаванне тавараў, лініі падтрымкі, так? І вось яны тады будуць на нашым баку. Это ўсё яшчэ недастаткова, нам трэба будзе дамовіцца з кімсьці яшчэ. Ну давайте тавары. Лініі па вырабу вялікай колькасці тавараў. Абяцаем ім гэта. І дамовы яшчэ. Фростлендеры. Няхай падтрымаюць нас. Мы ім... Што мы можам прапанаваць? Яны ненавідзяць капітана. Ну, тых, хто былі на баку папярэдняга капітана. Але для гэтага ёсць прапанова, па тыпу забараніць фракцыю іх увогуле. Не зусім нармальна. Ёсць яшчэ... Блин, я не ведаю. Просто даць ім грошай. Што у нас па грошам? Ага, дамовы нашы. Блин. Я вось не ведаю. Ну, давайте дамовімся, што мы падтрымаем іх проста грошамі. І тады у асноўным будзе падтрымка нашага рашэння. І зараз можам правесці галасаванне. Галасаванне будзе 78 за, 14 супраць. Галасаванне. Патрэбна 51, прагаласавала за 83. Цікава, якія яшчэ ёсць варыянты галасаванні, ну там, якія прапановы. Я спыню. Не, вось оно на... Вось. Паседжанне скончылася, іх 10 тыдняў не будуць збірацца яны. То мы можам... Так... Один тыдзень на 2 абяцанні, я не ведаю, блин, нешта хутенька з гэтымі абяцаннямі трэба. Я павінен нешта зрабіць з гэтым. Вось яны. Штосьці, блин, прагрэс, адаптацыя. Что такое? Что тут такое? Zeitgeist. Нешта, блин, палітычная гульня. Вось, яны пыталі наконт грошай. А у мяне хопіць зараз ім аддаць грошы гэтыя. Вось. Давер падняўся. І новым лонданцам патрэбна. Блин, а як масавы выраб зрабіць? Пропусці 40 тыдняў на той, каб наступны закон прапусціць, і мне патрэбна, я магу яго выбраць неяк. Я б жадаў абраць спецыяльны для іх масавы выраб тавараў. Ну добра, здымаем з паузы. У нас усё яшчэ не хапае ежы. У нас падае запасы ежы і матэрыялаў. Дзе б ежу так здабыць? Зараз, ну ўжо, з паузы я амаль не здымаю. Я займаюся толькі тым, каб здабыць нам дастаткова ўсяго. Вось тут я бачу ежы, запас адносна невялікі. І там можна будзе дабрацца да яшчэ зямлі. Давайте ў гэты бок вось тут усё пачысцім і разберемся з гэтым. У нас не хапае з-за таго, што мы шмат згубілі на... Ну, далі шмат ресурсаў. Вось, грошыкі далі. Давайте вось так. І вось так. Тут зараз будуць прыбіраць лёд. І мы зможам тут пабудаваць раён. Я нават думаю, што мы ўжо можам яго пабудаваць, толькі трэба ресурса дачакацца. Я зразумеў.
Вось гэта велічэзная мапа, якую я бачыў, вось гэтая. Гэта будзе для кантроля калоній нашых. То бок уся гэтая велічэзная тэрыторыя, яна потым. Сам горад будзе вось у гэтым рэгіёне распаўсюджвацца. Нейкая праблема. Занадта холадна. Дамоў не хапае. І пашыраецца ж раён, не? Усё яшчэ недастаткова. Але ж не настолькі дрэнна, як было. Трэба з ежай разабрацца, бо потым гэта будзе праблемай. Я спадзяюся, не занадта галосна па гучнасці. Яно прыкладна на ўзроўні са мною. Так крыху цішэй зраблю, каб не перашкаджала, каб мне громчэй не патрэбна было гаварыць. Давайте-ка грошыкі. Вуголь здабываецца, яго больш, чым нават нам неабходна. Генератор дае 130. І яго можна павялічыць ці не? Ага. Па тыпу столькі, колькі я здабываю. А не, я не зусім упэўнены, як гэта атрымліваецца, але так, мы назапашваем трошкі вугля, і гэтага нам некаторы час хопіць. Але ён праз 245 не скончыцца. Трэба будзе потым планаваць яшчэ далей. Усё, пакрыху. Людзі супакойваюцца. Канфлікт суцяшаецца ў цэнтру, у нас тут паказваецца. У мяне ўсё яшчэ не хапае, вось на ежу хапіла. 6. Так, пачакай. Ось так. Я не дацягнуўся туды. Так. А тут паміж гэтымі і гэтымі. Раз, два, тры. Давайте-ка. Мне падаецца, тут будзе раз, два. Блин, яно неяк дзіўна працуе. Навылеземся ось так. Я так разумею, ні халера яно мне не дапаможа, прыйдзецца будаваць 2 раёна. Усё ж таки, нават 3 можа. Тут нейкі, вы глядзіце, цягнічок. Прыгажусь такая, а? Куды? Што гэта з камерай зараз было? Ага, это я ўключыў рэжым, каб сачыць за цягнічком, які праходзіць скрозь іншыя цягнічкі. Цудоўна. Ізнік. Рутинная операция по проверке генератора зараз обвестили. Так. Эй, Байрон, 55, сержант. Так, цудоўна мець вас зноў. Ага, ён размаўляе з генератарам. Гэта, я думаў, ён нам, тыпу, цудоўна пабачыць цябе зноў. Ён літаральна размаўляе з генератарам. Трошки былі напужаны, што ты можаш не вяртацца да жыцця. Для нас ты сімвал таго, чым мы павінны быць. Сталварты, вось гэтая групоўка паважае генератар вельмі моцна. Трохі нават амаль рэлігійным сэнсам вкладаюць яго. Так, цудоўна. Мы можам... Не можам яшчэ. Не хапае. 40... Літаральна адзін тыдзень, і мы зможам пабудаваць сабе ежу. Мне трошки шкадую, што я столькі грошай зараз аддаў на праект, ну, па тыпу, паабяцаў ім. Давайте вось так. Пабудуем, раз такая справа. Пайшоў будавацца. Нам ўсё роўна няма чаго рабіць, бо без грошай мы ні халеры не зробім далей. Таму просто пасядзім пасачым за раёнам. Так. Усё яшчэ не упэўненыя. Калі я павінен там, напрыклад, паседжанне рады я магу правесці, не? Магу. Не магу. Не упэўнены. Так, я магу прапанаваць. Усё яшчэ няма. У рэцэсіях это значыць, што бліжэйшыя 2 дні я яшчэ не магу правесці адно галасаванне. Добра.
павінна было даступна стаць галасаваннем. Так, у нас ёсць абяцанне, што ў выжыванні мы падтрымаем новыя рашэння па рэсурсам, масавыя выраб тавараў. І нам падтрымліваецца даволі няблага. Прапанаваць. Цудоўна. Падтрымаецца, нам не трэба нічога ні на кого ўплываць альбо камусьці штосьці абяцаць, і гэта само па сабе пройдзе. То гэта эфектыўнасць вырабаў падвысіцца. Добра. Няхай галасаванне пойдзе. Калі будзем... Вось, галасаванне 68 галасоў за, 51 быў патрабаваўся. Патрабаванне новых лондонцаў... Так, ёсць. Мы стрымалі нашае слова. Адносіны з новымі лонданцамі. The delegates have reached a decision. A new law takes hold. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што я раблю гэтыя тавары так-то. Але закон ёсць закон, закон зроблены. Так, інстытут. А вы што такія? У вас нешта свеціцца? Ага, мы ў добрых адносінах з імі, яны добра... Цудоўна. Інстытут. Усё яшчэ не ўпэўнены, дзе яго можна пабудаваць. Шесть чалавек захварэла. Дзе ў нас? І мне вось цікава, 6 чалавек лічыцца, што захварэла. Гэта якая розніца? А, вось, 54 чалавекі зараз працаваць не могуць. Захварэла. Цудоўна, вы паглядзіце, раён. Актыўненька сам табе працуе. Это у нас па ежы ён. Я жадаю, па ежы у нас усё яшчэ ў мінус ляцім, вельмі хуценька, таму нам спатрэбіцца яшчэ адзін раён. Вось гэта будзе. Ёсць нешта, нейкае па тыпу кіравання раёнам, мне цікава. Пашырыць яго нельга. Магчыма. У яго можна дадаць яшчэ билдинг-слот, у сэнсе. Іх можна ўнутры яшчэ нешта ўтыкаць. Блин, я думаю, тут яшчэ разбірацца і разбірацца. Нейк першая была прасцей у нейкім такім сэнсе. З ёй было па тыпу адзін будынак. І з гэтым было прасцей трошкі ў галаве неяк. Так. Інстытут. Усё яшчэ няма грошай на яго. Я не ўпэўнена. Вось калі б мне просто паказалі, тыкнулі, вось сюды ты яго можаш паставіць, альбо падказалі неяк. А то гэта можа скончыцца тым, што я пайду гугліць, як гэта робіцца. Я вось не ўпэўнены, што мне запасы хутка будуць скончвацца. І матэрыялы таксама хутка пойдуць на мінус. Трэба вырашаць за гэтым нешта. То паперы, то грошай задзяўбалі. Вось зараз я падставіў сам сябе, тое, што трэба было пагадзіцца на нейкую прапанову ад іншую, ад фростлендераў. За масавага вырабу тавараў зараз там увогуле адносіны нават да тавару аб'ява была па тыпу. Не выкарыстоўвайце, калі зламалася, не спрабуйце адрамантаваць. Новыя будуць лепей. Ну, потым просто новыя забярыце. Гэта была прапанова адзін з законаў, якога мы ўвялі па запыце новых лондонцаў, па-мойму. Так, інстытут. Усё яшчэ не паказвае нейкую. Я думаў, што калі мы раду пабудуем, з'явіцца нейкая адзнака. Альбо, можа, навуковы цэнтр гэта вось тут трэба будаваць? Трошки под замерзание. Наближается мороз. Так, вы.
Ёсць пустое месца для будынка, і я так разумею, што магчыма гэты будынак і ёсць мая навуковая база вось гэтая. Спадзяюся. Ну, то бок, давайте дачакаемся 100 грошай і паспрабуем утыкнуць яго туды. А як жа экалагічнае патрабленне? Там ёсць выкарыстанне па тыпу проста якасныя тавары. Ну, не на колькасці, а на якасці. На этом можна сканцэнтравацца. Сью Миллер, 12. Сирота. Угу. Я не магу проста з яе акцэнтам яшчэ перадаць вам поўнасцю сэнс, але справа ў тым, што яны напалі на дзяўчынку, якая дзяўчынка адна вырашыла стаць, ну, яе тата неяк прабіў яе да багацця па тыпу паседжання дзесьці ў радзе альбо штосьці такое. І яны з іншымі сіротамі напалі на яе і збілі яе. І нейкія хлопцы Фергюсана, яны правучаць і іх, калі яны прыйдуць, яны іх парэжуць. Так, недастаткова законаў, які бы рэгулявалі дзяцей. І гэта падвышае трошкі напружанне ў горадзе. Добра, у нас ёсць сіроты, і гэта нешта рабіць патрэбна. Разбярэмся з гэтым, але трошкі пазней. Зараз зразумець проста, як будаваць гэтыя вось. Навуковы. Пачакаю. 81. Яшчэ пару тыдняў, там 2-3 тыдні. З ежай мы ўсё яшчэ праблему не вырашылі, як я бачу. То бок нам не хапае, ўсё яшчэ у мінус ідзем, проста не так хуценька. Запасаў хопіць яшчэ на даволі доўгі час. Але калі яны скончацца, гэта пачнуцца праблемы. Назапашана зараз 8800. І мы ідзем у мінус 8 у тыдзень, я так разумею. Мінус 6 там. Мінус 6 у тыдзень. У дзень. Зразумеў, то бок у тыдзень у нас атрымліваецца ў 7 разоў больш, 35 прыкладна, ўсё роўна у нас час ёсць. Мы зараз гэтым праблемам вырашылі, можна пакуль не займацца гэтым. Запасы скончацца, але пазней. Так. Трэба з матэрыяламі тое ж самае зрабіць нешта, то матэрыял таксама падскончыцца. Запасаў 25 000, а яны ўлятаюць у мінус 150. І у нас вельмі матэрыялаў не хапае і вельмі не хапае тавараў. Там з таварамі нешта трэба рабіць. 99 у нас зараз грошай. 108 стала, цудоўна. Вось, вы глядзіце, я зразумеў, пашырэнне, трэба пашыраць раён, і толькі тады ў яго можна воткнуць будыначак. Зараз туды уставіцца навуковы інстытут. А якім чынам з дрэннага Гордана Халлоуэя і дрэннага Віхру Хауса з'явіўся добры Гордан Вартаўнік? Мінус на мінус? Ён быў з самага пачатку, гэта быў эксперымент Вангарда. Яны паспрабавалі падзяліць яго на два кавалкі. Я не адразу гэта зразумеў, ну, па тыпу там узгадваўся чалавеку, якога падзялілі душу. Я проста, вы бачыце, гэта было сярод яшчэ тонны лора, я гэта прапусціў, я гэта не агучваў. Але ў адным з дыялогаў было такое, што ўзгадваўся чалавек, па-мойму, Гордан, якога падзялілі. Эксперымент быў у тым, што яны могуць уплываць балансам, ну, кіраваць балансам, для таго, каб вылучаць нейкую частку чалавека. То бок, з-за таго, што чалавек гэта адразу і тое, і другое, яны зрабілі так, што у Гордана пакінулі толькі сухую логіку, сухі прагматычны парадак і зусім без хаоса. І вось такім чынам усё, што стала вось гэтым хаосам, яно закінулі ў аркады. Яны расчапілі яго на два сусветы. Вось, пакінуўшы частку, выкарыстоўвалі літаральна магію, якой была створана вежа самая арыгінальная. Для тых, хто нечакана, гэта разгаворка пра Фростпанк зараз такая. Не, гэта разгаворка пра Longest Journey. Мы толькі літаральна сёння скончылі. Вось. Розныя ідэі. Суполкі ў Лондоне. Невялічкая група збіраецца каля новага даследавальнага інстытута. Абмяркоўваючы тое, як патрэбна выкарыстоўваць апошнія запасы вугля. Столварты і новыя лонданцы жадаюць, каб мы
паклаліся на гэта самае, на машыны, каб здабываць яго далей. Але ў фростлендераў ёсць іншая прапанова. Яны бы ніколі не паказалі такую непагаджальнасць пад кіраўніцтвам капітана. Нам трэба вырашыць на нейкую ідэю. Так, у іх розныя перспектывы. Не ўсім гэта спадабаецца. Давайте рашэнне зараз прымем наше. Дрэва ідэй. Нам патрэбны новыя ідэі, каб працягнуць рухацца наперад. Аднак розныя суполкі могуць прапанаваць розныя адказы на тую ж самую праблемы. Яны будуць прапановваць толькі тыя ідэі, тыя рашэнні, якія будуць супадаць з іх поглядам на сусвет. Калі вы выбіраеце нейкую суполку, каб развіць ідэю, гэта падвысіць вашы адносіны з гэтай суполкай. Так, цудоўна. Нарэшце яна скончылася. Табе, Метаігора, я бачу, не падабаюцца сюжэтныя гульні. Калі якіх у асноўным гэта па тыпу сюжэта, не што-небудзь яшчэ. Так. Я не вельмі разумею, як працуе гэта дрэва ідэй, па тыпу, як яно распаўсюджваецца. Прагрэс. Будзем будаваць машыны, добра. Апгрейд генератара, ацяпленне дамоў, руднікі, вось гэтая. Ага, вось, атрымліваецца, на адну і тую ж ідэю, на што нам рабіць з руднікамі. Ёсць 3 прапановы, увогуле 3 розныя зусім. Цікава, калі тут будзе Twitch, у вас будзе па тыпу свой 4-й варыянт? Так, ніхто больш не падзяляе гэтую ідэю. Пылавыя вугальныя руднікі. Так, я не разумею, як гэта павінна працаваць. Рудакопныя аперацыі будуць выкарыстоўваць пыл яшчэ з вугля, якая будзе усасвацца і будзе сцісквацца ў брыкеты, каб максімальна выкарыстаць гэты ресурс. На Dreamfall The Longest Journey другая частка адпраўляецца 100. Дзякуй вялікі. Каму цікава, гэта працяг The Longest Journey. Увогуле, з назвамі гэтых гульняў трошкі складана. Першая частка The Longest Journey, другая частка Dreamfall The Longest Journey, третья частка Dreamfall Episodes. То бок ад The Longest Journey яна ўсё далей даходзіць. Яна графічна і маральна састарэла, мне Disco Elysium падабаецца больш. Разумею. Я так скажу, што яны, нават калі больш новыя часткі выходзілі, яны ўсё роўна гэта трошкі розныя гульні. Па тыпу The Longest Journey гэта група людзей мела нейкая вось ідэю сусвета, якой яны жадалі падзяліцца з іншымі. Disco Elysium гэта ўсё больш пародыя на наш сусвет, скажем так. Ну, не пародыя, не вельмі падыходзячая, скажем так, прызма, праз якую можна паглядзець на наш сусвет з пункту гледжання іншага. То бок, па тыпу адзін накіраваны на знешні, па тыпу ад нашага сусвета адштурхнуцца і пайсці далей, а іншы гэта ўзяць іншы сусвет, каб паказаць наш. Так што яны нават ідэйна, сюжэтна, эмацыянальна розныя гульні. Ну і геймплейна там увогуле гіганцкая розніца. The Longest Journey гэта літаральна амаль усё, гэта лінейнае праходжанне, каб вас правядуць усюль, пакажуць усё. Вось. Disco Elysium гэта пра адчуванне. Так. Вось гэты варыянт. Другі варыянт. Сталварты прапануюць наступную ідэю. А чаму? Так, ніхто... Нават фростлендеры прапанавалі ідэю, яны не падтрымліваюць. Сталварты прапануюць наступную. Выбухоўку будуць выкарыстоўваць, каб капаць глыбей. Але гэта будзе шмат гэтых самых пылу. Ну, не пылу, а як ён? Забыў. Дыму, карацей, будзе шмат. Пол вылетел з галавы. Таксама, у іх аднолькавая? Ага, я зразумеў. Усё. Не, я трошкі не разумеў. Атрымліваецца, ёсць ідэя фростлендераў, гэта адна ідэя.
Яна асабістая. Ніхто больш не падтрымлівае іх ідэю, акрамя іх. І ёсць ідэі ад новых лонданцаў і сталавартаў. Абодва бакі, яны згодны на вось гэтыя выбухныя, руднікі. Ну, можна палітычна пайсці. Альбо... Мне падабаецца ідэя, каб... больш хвароб будзе. Што такое сквалар? Забруджванне ў горадзе. Хваробы толькі трошкі. Мне падабаецца ідэя таго, што прапануюць гэтыя самыя фростлендеры, каб эканоміць запасы. Таму што гэта хоць і менш вугля будзе у секунду, скажем так, але выкарыстоўцы яны будуць даўжэй і менш матэрыялаў спатрэбіцца на выкарыстанне гэтай тэхналогіі. Але больш працоўнай сілы. І гэта менш забруджваць горад будзе, то бок у нас менш хвароб потым будзе. Мы можам даследаваць гэту ідэю, калі у нас будзе дастаткова грошай. Першае, што я зрабіў у гэтай гульні, гэта прадзяўбаў усе нашы грошы. Please give the right of way to frost-breaking teams in transit. Цудоўна. Так, справа... Вось яно, дрэва ідэй. На жаль, хоць мы не так доўга ў Frostpunk пагулялі, сёння я больш разбіраўся зноў жа з новымі механікамі, якія накідалі, а час у мяне выходзіць ужо. Я прапаную на наступны раз, я пабачыў раду, я жадаю дадаць Twitch, і, магчыма, я дадам яго ўжо ў наступны раз, калі ў нас будзе Frostpunk, другі, альбо праз раз, паглядзім яшчэ. Заўтра ў нас Helix 2, гэта будзе 3 гадзіны незвычайнага візуальнага стылю для гульні, і яна ўсё яшчэ па выглядзе засталася ўсё яшчэ ў сваім сэнсе JRPG. Так што паглядзім Helix заўтра. На гэтым я буду вас пакідаць. Я пагляджу зараз, хто ў нас чым займаецца. Захаваю гульню асабіста, каб не прадзяўбаць яе. Давайте вось хаця б на гэты экран. У нас чым займаецца? Шаграэль зараз гуляе ў Вальхейм. Я так разумею, не адзін. І ўсё, я больш нікога не бачу. Добра. Давайте я вас перадам далей да Шаграэля. Жадаю вам добрага вечара і пабачымся заўтра на пятнічным стриме.